Чароўны карагод года. Знаёмства. Не так даўно у нашым краі адбылася незвычайная гісторыя. У вечаровым небе ўспыхнуў і адразу згас яскравы агеньчык, а на зямлю проста пасярод засыпанага першым снегам поля апусціўся дзіўны аб'ект, падобны на вялікі рондаль. Што ж гэта было? Аказалася, недалёк ад нашай планеты пралятаў іншапланетны карабель, а ў ім 7 вясёлых іншапланецян. Зусім нечакана на караблі сапсавалася дэталь, без якой ляціць далей немагчыма. Цікаўныя іншапланецяне з далёкай планеты Зума прызямліліся акурат у прыгожай і гасціннай Беларусі, а выратавальная каманда прыляціць па іх праз цэлы зямны год. Што ж рабіць? Як зумікам бавіць час? Дзяўчаткі, хлопчыкі, давайце разам дапаможам нашым новым сябрам пазнаёміцца з мясцінамі, дзе яны апынуліся, вывучыць новыя словы на беларускай мове, прачытаць беларускія казкі, паслухаць песні, даведацца шмат цікавага пра прыроду, беларускія святы і гульні. Як вядома, год складаецца з 4 сезонаў, а кожны сезон з 3 месяцаў. Разам з зумікамі нас чакаюць чароўныя прыгоды ў рознакаляровым карагодзе года. Давайце вучыць беларускую мову разам!